Белаская навуковая грамадскасць рыхтуецца адзначыць найвялікшую дату ў гісторыі айчыннай культуры. 500сотгоддзе беларуская кніга друкавання. 6 жніўня 1517 году францішых скарынаў празе но друкаваў псалтыр, а потым амаль кожны месяц выдаваў новую кнігу бібліі. І тым не меней у наш час бальшыня народаў з развітымі культурамі маюць, ныя пераклады бібліі на свае мовы з мову арыгінальных у беларусаў жа дагэтуль ліг няма так сцвярджае доктар тэалогіі і дырэктарка беларуска калегіуму Ірына дубянецкая яна сёння госці свабоды Ірына на э... Беларуская грамадскасць будзе адзначаць 500сотгоддзя беларускага кнігадрукавання. Наколькі я ведаю, вы лічыце, што 500 году годдзя перша перакладу бібліі нават больш важна. Чаму? Ну бачыце, кнігадрукаванне пачалося ў сороккавыя гады 15- -го стагоддзя. на той час, калі скарына пачаў, пачаў кнігадрукавання, кнігадрукавання в ЕЄвропе ўжо было і было ўжо такой нават звыклю з'яваю. А пераклады бібліі на нацыянальныя мовы яшчэ толькі-толькі пачыналіся скарына гэта адзін сайт это правапасутнасці спешапраходцаў А чаму менавіта з бібліі скарына пачаў я наколькі я ведаю напрыклад армяне высокая скажем даволі развітая цывілізацыя ўжо на той час пачаюсь з медычных кніжак а не з біблію ну так атэакоп пачынае у Ввенецыі у 1512 годзе а з медычнага зборніка і потымцягам двух гадоўчы самую розную літаратур, друку і так вельмі многія рабілі. Але цікава, што Гуттенберг пачынае самаяй першая друкаваная кніга, якая ёсць у заходняй цывілізацыі, зноў такі біблія, зноў такі в перакладзе это Вульгата. Іскарына пачынае з, з ібліі, якія ў яго былі меркаванні мы можам толькі прыдумляць. Але э, рэч у тым, што э, гібра, гібрайская біблія, хрысціянская біблія, блістаы запавет новы запавет былі падмуркам фармавання еўрапейскай цывілізацыі. Гэта той тэкст, які, які аб'яднаў гэтую цывілізацыю. Так, калі казаць пра аб'яднаўчыя тэксты, то гэта менавіта іблія. Э, хрысціянства было адным з самых асноўных фармавальных фактараў для заходняй Европы і ўсходняй Европы таксама, А ў хрысціянстве асноўны фармавальны тэкст у біблія. А чаму кожная нацыя лічыць, абавязковым для сябе мець паўнавартасны пераклад бібліі з моваў арыгінальных. Ну любюы пераклад павінен быць з арыгінал, Але а, это кожная нацыя гэта толькі ад час рэфармацыі па сутнасці. Таму што цягам доўгіх стагоддзяў Европа ужывала заходняя Европа ўжывала біблію у лацінскім перакладзе, які быў зроблены на мяже четвертга пят стагоддзяў вот тут от, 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 на гэта таксама варта звярнуць увагу што я кажу што біблія ты быў асноўны асноўны тэкст еўрапейскай цывілізацыі але засвоены ён быў менавіта ў перакладзе значитчыць пераклад біблія па сутнасці фармаваў эту цывілізацыю І вот калі заходняя европа вся была аб'яднаная лацінаю тым перакладам які зрабіў геранімы які потым ад 13 стагод зваўся вульгатаю што значыць звычайную а, а іншыя там інш іншыя рэгіёны таксама мелі працавалі з біблію старажытных перакладах. Можна сказаць, што біблія з'яўляецца э, тымі кнігмі, там уж іблія гэта шэраг кніг, а якія з'яўляюцца кажучы сучаснай мовай трансферам у заходнюю цывілізацыю. Ну па сутнасці так. А, але яны а, от гэта біблія пераклады бібліі адыгралі нашмат большую ролю для фармавання культур чым мы чым мы звычайна гэта сабе ўяўляем вот паглядзіце пераклады бібліі пачаліся вельмі рана па сутнасці ўжо ў другім стагодці але так як яны а четверт стагоддзя -го хрысціянства пашыраецца на всюю рымскую імперыю і не все не читаюць па-грэцку таму што хрысціянство дачы хрысціянства засвоіла біблію гібрайскую біблію зно-кі не в арыгінале а ў перакладзе у перакладцэптуагента знутыкі хрысціянская цывілізацыя на ранніх стадых чыла біблію ў грэцкім перакладзе а новы запавед быў ужо напісаны па-грэцку але не вся рымская імперыя чытала па-грэцку частка чытала на лацене вялікая вельмі частка хтосьці хто чытаў па-серыйску хтосьці чытаў пакопску егіпет это была знотаки хрысціянская краіна у сваім часе але у четвертым стагоддзі вот пасля четверт стагоддзя калі сапраўды іблія пашыраецца нашмат больш пераклады бібліі пачынаюць у рабіць надзвычай важны важны ўнёсак у фармавання культуру напрыклад біскуп вулфіла біскуп готаў у четверт стагодзе вынаходзіць алфабет якога не было ў прыродзе дзеля таго каб перакласці біблію на годскую мовугоскай мовы больш няма готаў як, як народа больш няма а от, мова засталася дзякуючы перакладу бі якое значэнне меў перакладскаыы бібліі ці стаў ён культуратворчым для беларус. Ну тутут вот, э, скарына робіць у э, тым часе, калі пачынаецца другі этап перакладу ібліі, там што тут вот, першыя раннія пераклады э, вот, можна лічыць раннія пераклады э, ранні, як і раннія э, -э, мануссккрыпты бібліі да 9 стагоддзя, 9е стагоддзя вельмі шмат што мяняе. Вот, каж славянскі перакладкі, рылыя метада, ён яшчэ патрапляе ў раннія пераклады, это 9ое стагодці. А потым вот, ад до да, да 16 стагоддзя практычна пераклады не робяцца рээдка, рэдка, рэдка якія-небудзь такія вкрапленнях, як, напрыклад вдзятым стагоддзі в, в Ангельшчые надрадкоўнік па- ангельску, на лацінскім тксце напісалі. А потым што адбываецца ўжо ад 16, стагоддзя і далей, нам трэба разумець, што у 16 стагоддзе, такой рэч, як нацыянальныя мовы, нацыянальныя літаратуры няма, таму што ёсць уходняй Европе даміантная мова лацінская. І, і іблія чыецца на лаціне, дакументы все пишуттся на лаціне. Ка гэты асноўны тэкст перакладаецца на нацыянальную мову, гэты тэкст потым незалежна ад таго, як ён успрымаецца, бо звычайна ўспрымаецца ў штыкі дзесьці на, на, на пачатку. Але як, Але ён потым па сутнасці робіцца падмуркам для фармаванняцэльнай літаратурнай мовы от, на таго народа ка, от, у яку ён быў перакладзены.таў пераклад скарыны гэтым падмуркам для фармавання беларускай нія. Вот мы можем гэта сказаць там і твае вот, про нямецкую мову про ангельскую мову пра польскую вельмі добра але вот польскай вот з польскай вельмі цікава бо первый Першы пераклад поўнай бібліі быў зроблены ў 1563 годзе, то што было выданнем мікалая раддзівіла чорнага, мы называем бірасцейская бііблія, або пінчоўскай або пінчова перакладалася. Але яна польчю была ўспрыятая цяжка, бо была рэфарматарамі перакладзенай. А потым у самым канцы 16 -го стагоддзя у 1599 годдзе выйшаў пераклад як убаввука, уже польскага езуіта, каталіцкі притым, што і вуяк перакладаў з вульгаты. Вы глядзіце, што ў Беларусі адбылося. Скарына зрабіў свой пераклад. От, у у празе тры гады 1517-1519 пераклаў практычнавесьтары запавет. і потым ён некалькі гадоў друкаваў кнігі ў вільні. і у вільні з Біблію зноў яшчэ раз надрукаваў салтыр і, і з новага запавету толькі апостол. А, ён быў вядомы, мы ведаем, то, што, што скарыновый пераклад ужываўся. Пасля скарыны у с 70, у сем годзе перакладаў Евангее Васильцяпенскі. А ўжо у самым канцы 16 стагоддзя і практычна ў пачатку 17го, калі рабіліся па-беларуску якія-небудзь фрагменты біблія альбо альбо новага запавету альбо старога яны все рабіліся з пераклада як убаввойка з польскага пераклада І вот нават з э, тэфанзізані, робіць это пераклад ён тут жа ждае польскі і побач побач беларускі значит вот польскі уже ідзеў за арыгінал і атрымліваецца так як польскі быў пераклад з лаціны значит пераклад с перакладу пера таким чыном пераклад скарыны застаяцца просто гістарычным помнікам ну ён крышачку больш чым гістарычны помнік ну скарыны былі в Ускарыны былі велізарныя задачы. Вот тут вот глядзіце, скарына ставіць дату на першым сваім выданні, на псалты рэкі на рукою празе, ш жніўня піша 6 жніня 1517 года. тутскіх выданнях. Чаму гэта важна? Таму што як важна паставіць год, от, мы, мы пры ставім год выдання, а не дату выдання. Таму ну, для скарына дае сігнал му адукаванаму люду, што адбываецца, таму што 6 жніўня гэта адну з самых асноўных святаў літургічнага года, это святапермянення скарына як бы укладае ўсюды вот гэту сімболіку перамянення сімболіку трансфармацыі вот скарына робяць прадмовы, робіць пасля слові скарына як бы хоча уключыць культуру свайго народа от, у гэты жывелізарную развітую культуру еўрапейскай цывілізацыі. Але скарына зно-кі зрабіў непоўны пераклад зноў таккі пераклад не з арыгіналаў і сітуацыя, палітычная і геопалітычная мянялася потым некалькі разоў у вялікім княстве літоўскім рэчы пас-паліты у беларусі і такім чынам сапраўды пераклад скарынных хучэй застаўся вот тым помнікам такой этой рэнесанснай дзейнасці а не так як вот по Вот гэтым вот цывілізацыйным жэсм, які скарынна відаць меў на увазе. У двадтым стагодзе беларусы рабілі шмат спробаў перакласці біблію, і стары запавет і новы запавет, і канфесійныя былі пераклады і пераклады, якія можна назваць аўтарскімі пэўных літаратараў. У чым была патрэба. Тое, што адбылося зноў таккі у 16тым- 17 стагодзе ў іншых народаў. Альба ў 19 стагодзе ў рассеі напрыклад цынандальны пераклад расійскі на, на базе гэтага перакладу от 10ці спецціспер дапамозе гэтага перакладу фармаваліся літаратурныя мовы. А так як у нас гэтае знуттыкі оно не было засвоена мова у 16 стагоддзе, у два стагодзе любая мова адрозніваецца вельмі моцна. Але яна вот паступова паступова пераклады адаптоўваюцца пад сучасныя мовы І мы прыйшлі ў двае стагодзе практычна без бібліі па-беларуску. І таму ад самага пачатку там відаць Дальфон Сбобіч адзін з першых то самом пачатку два стагоддзя спрабаваў рабіць пераклады. А там это Адам лісоўскі і Адам Станкевич, І там і Вітал Тмаш і, і Леонид галяк і Леў гаррошка і Миколай Мацукевич там кто толькі не перакладаў там сапраўды вельмі вельмі шмат было спробаў перакладаць на бо, бо была патрэба Ну і вот адзіна такое минимальне... патрэба это патрэба мець біблію на нацыянальнай мове гэта, а, і вот на момант два -го стагоддзя это сапраўда ўжо все народы, мелі магчымасцьчытаць слова Боже на сваёй мове У беларусаў гэтай магчымасці не было І вот там і рабілі вот напрыклад вот рабілі цён згадлеўскі так і он робіць пераклад чатырох евангеляў і ён сам жа ж іх ужывае ў сваёй літурыччнай дзейнасці Ну і тады вот самая такая была першая, спроба якая удалася якая пайшла шырока это выданне выдадзена было толькі ў 31 годзе але это цягум двацах гадоў рабілася это тое што рабіў дзекуць малей зрабіў пераклад і потым Антон лыцкевич удаў яго на рэагаванне Антон лукевич яго віленскай беларускай супольнасці отпускаў прокатаваў праз гэтую супольнасць яно на сапраўды пераклад атрымаўся вельмі добры то новы запаветы псальмы. І вот гэта было ну, бадай адзіная, што адзіная такая кніга, яна быладзена выдадзена была, была кірыліцай, бо гандлёўскі выдаў лацінкай, потым зноў такі з пэўных прычынаў лацінка пачала менш ўжывацца. і менш ужывацца. І потым ажно ў 73 годзе быў першы поўны пераклад, той што быў зроблены ў ерыцы Якамстанкевічам, але мова Які Сстанкевіча, вельмі радыкальна адрозніваецца ад той мовы чынам сцвярджаецца што сёння беларусы не маюць паўнавартасна пераклада на беларускую не, мову не не а ці варта увогуле у сённяшнім так бы мовіць цыкуляизваным свеце клапаціцца пра пераклады бібліі ну тут як бы это такое а, это не простае пытанне тому что сапраўды вот скажем вот у зарабіць вот гэты цывілізацыйны з рух які рабілі пераклады бібліі іншым народам этого уже від відаць, відаць не удастся уже гэты цягнік пайшоў у любым выпадку бел беларускам вернікам біблія патрэбная і гэтыя патрэбы можа забяспечыць перакладыклад пераклады перакладческіх пераклады, пераклады, камісій адпаведных церкваў але а, мы замі казалі што біблія гэта асноўны тэкст заходняй цывілізацыі калі культура не засвоіла тэкст, Асноўны тэкст цывілізацыі не можа быць інтэграваным в эту цывілізацыю. Яна не можа падчувацца сябе там вольна. Мо нават вот так вот, э, сфармуляваць так сказа, что непереракладзеная біблія прыводзіць да недасфармаванай нацыянальнасць свядомасці. Вот Я вам могу сказа, что калі пераклад, э, ці памяняецца сітуацыя, ці не памяняецца, мы не ведаем, Але калі пераклада не будзе, то то сітуацыя якую мы ведаем от мы ведаем да чаго да чаго прыводзяць неперкладзеныя не біблія апошняе пытанне ўжо крыху можа упокці наадварот нават уперад беларуская навуковая грамадскасць вельмі сур'ёз зараз выглядае рыхтуецца да 500годдж перакладу бібліі до да 500годдзя беларуская кніга друкавання а, што можа зрабіць дзяржава які Ці э, сапраўды э, гэтая падрыхтоўка да найважнейшым магчыма, даты ў гісторыі беларускай культуры, ці ідзей на паўнавартасна і што можна зрабіць яшчэ? Ну, тут вельмі шмат, што можна зрабіць. І ёсць які рэчы, якія можа зарабіць, напрыклад, толькі дзяржава напрыклад зноў такі кабця бы вот каб праз Юнеска гэта быў сусветны -су год скарыны і гэта будзе вельмі цяжка таму што 1500 1000, 2017 год будзе 500годдзям прэфармацыі і гэтавесь свет ведывес ветры вес веды гэтага рыхтуецца Але каб гэта яшчэ было 500годдзям белеларусі, беларускай культуры, 500годдзям беларускай бібліі гэта можа зрабіць только дзяржаву, То супольнасць гэтага не можа ініцыяваць. Але супольнасць таксама вельмі шмат, што можа ініцыяваць. І, і вот як на маю думку, адна з самых важных рэчў, якая павінна адбыцца, это мусіць быць нейкі годны, пераклад на сучасную беларускую мову. Ясна, што целой поўнай бібліі не будзе на гэта просто это не няма магчымасці, Але каб хаця бы вот, штосьці было відаць, што все ж такі справа скарына працягваецца і што от, бо, бо, вачте, мы пачалі з адных з самых самых-сам першых і апынуліся апошнімі. Бо цяпер можна сказаць, что беларуская мова гэта мусіць адзіная тытульная мова нацыі, на якой дагэтуль няма вот, такого поўнавартаснага перакладу ібліі з арыгінальных моваў. І ясна што то штосьці некі нейкі намагаганні ў тым кірунку трэба рабіць відаць это і каб гэта было і ты і грамадскае запатрабаванне каб это як бы не, не, так, не скідалі гэта на вот хай там это, біб, біблія гэта справа царвыхай царквавых там займаецца не біблія тут трэба нам трэба разумець што гэта нашмат важнейшая рэч для культуры для краіны чым мы звычайна пра гэта думаем што это сапраўды ўстаноўчы тэкст і не, не зрабіўшы гэтую працу мы не Не можам быць годнымі як как бы годнымі чыльцамі гэтай гэтай цывілізацыі.